Так, ну што, прывітанне ўсім. Скажыце, калі ласачка, ці чуеце вы мяне, ці бачыце, ставце свае плюсікі, смайлы, эмодзі, ўсё, што вам падабаецца, чакаю. Галоўнае, каб вы мяне чулі і... О, цудоўненька, все, нормально, сувязь ёсць, я задаволена, як у вас настрой. Спадзяюся, што такі ж самы, як у мяне. Мы набліжаемся туды, куды маем сваю мэту, правда? Канешне, бліжэй да 100 балаў. Калі казаць у пачатковай форме, памятаеце, так? Ну што, паехалі. Поспехаў нам з вами. Вы памятаеце, хто я, калі не, то я нагадаю, Ірына Радченка. Так, усе мае рэхалі, калі казаць, то яны тут ужо, канешне, ёсць, але тым не менш я пра сябе кажу мала. Што адразу хочу вам сказаць, што у нас сёння з вами будзе вельмі прыемная частка. Мне падаецца, што мы ў асноўным проста будзем абменьвацца з вами думкамі наконт таго, што мы ведаем пра частку Б. Я абяцала вам, што гэта будзе апошняя частка, калі яна пачынаецца там з Б11 пытання, так, і спадзяюся, што вам гэта будзе лёгка. Я імкнулася стварыць тыя заданні, якія па аналогіі адпавядаюць РТ, якія былі ў гэтым годзе, і спадзяюся, што мы з вами паспеем усё паўтарыць літаральна за хвіліначак 30, вось такім чынам. Так, Марыля, памятаю, прывітанне, добры ранак таксама чую, цудоўненька, што вы мяне чуеце, і я нагадаю вам зараз самае асноўнае, скажу, што калі вы кожны раз хвалюецеся, да, пры выкананні сваіх заданняў, я маю на ўвазе там тэстаў, калі вы робіце гэта, у вас ёсць нейкія непаразуменні, то вельмі добры шанец ёсць напрыканцы ўсяго курсу, я маю на ўвазе вывучэнне беларускай мовы, так, у гэтым годзе наведаць вельмі такую цікавую сустрэчу разам са мною, якая будзе з'яўляцца выніковым заняткам. Гэта напярэдадні за тыдзень да ЦЭ па беларускай мове, дзе гэта будзе 4,5 гадзіны, менавіта таго, што мы будзем паўтараць. Такія ж заданні будуць аналагічныя, і прычым не па адным варыянце. Гэта значыць, што мы з вами зможам далучыцца і на А1 не толькі адзін раз, так, разумееце, а мы выканаем некалькі варыянтаў тыповых, аднатыповых заданняў, якія ідуць на варыянт А1, А2. Дзякую. Я от калі чытаю каментары, яны мяне таксама калі-некалі блытаюць, але дзякую вялікі за вашыя прыгожыя словы таксама. Так, самае галоўнае, вы павінны не хвалявацца, таму што праз гэты занятак у вас яшчэ будзе доступ на тэорыю, вы атрымаеце цалкам тэорыю, але гэта не такі стос папер ці там некалькі дапаможнікаў, гэта, канешне, яшчэ менавіта будуць вашыя такія лайфхакі, тое, што нам дапамагае абыходзіць розныя пасткі, лавушкі вось у гэтым накірунку. Таму далучайцеся, я буду задаволеная разам з вами працаваць так, як мы сёння папрацуем, так і у маі. Ну што, поспехаў нам. Паехалі. Б11. Вы памятаеце, што я не чытаю вам заданняў, таму што гэта ваша задача навучыцца правільна чытаць, што ад вас патрабуюць. І адзіны лайфхак, які магу даць, калі ласачка, калі вы чыталі, прачыталі, запомнілі заданне, вам падаецца, што вы запомнілі, не-не-не, вы на паперцы ўсё роўна выпісваеце, што ад вас патрабуюць, там, я не ведаю, уставіць не, да, ці не, ці разам, ці асобна. Калі ласачка, вось на гэта звяртайце увагу, таму што я ўжо назірала такія моманты, слухайце, ну, амаль сотачка, і потым на табе, усе заданні правільныя, але на іншае заданне, там, дзе трэба было напісаць разам. А у адказах асобна. Вось такая гісторыя. Таму, каб такога не было, калі ласачка, прашу уважліва. Гэта першае. Другое, Б11. Паслухайце, пры ўсім маім жаданні
Наколькі б я не хацела там вас навучыць максімальна, да, тому што я заўсёды вось імкнуся да гэтага, я не магу вам дапамагчы у B11, таму што гэта ваша эрудыцыя ў беларускай мове, гэта тое, наколькі вы начытаны па беларускай літаратуры, гэта тое, наколькі вы ведаеце і філалогію рускую тым ліку, таму што ёсць гэтыя фразеалагізмы, гэтыя кампаненты словы, якія сустракаюцца і ў мове нашай, і ў рускай нашай мове, і такім чынам мы можам і там параўнаць і нешта атрымаць. Ну і, канешне, метад выключэння ніхто вас не будзе забіраць, трэба думаць, што тут рабіць. Ну, не магу вас гэтаму навучыць, кажу сур'ёзна. Вось, адзінае, што толькі парэкамендаваць слоўнікі фразеалагічныя перачытваць можна, але іх столькі. Карацей гаворачы, эрудыцыя ваша ўсё на B11. Ну, паехалі. Ого-го! Ой, калі у вас адрозненні ў адказах, я адразу ў стрэс кідаюся, я ўжо пра гэта вам казала. Ой, я не ведаю, што рабіць, тут няма ніводнага правільнага адказа. Так, выдыхаем. Што рабіць-то, што рабіць? Давайте я вам дам другі шанец. Падкажу 50 на 50. Глядзіце, вы ўсе малайчынкі, 100%, А, Б вы зрабілі, гэта 2-4, я згодна. Дзякуй Богу, што вы ведаеце, што такое блудная авечка. Гэта прыгожа, малайчынкі. Так, і шарашкі на канторах, калі вы яшчэ не працавалі ў гэтым жыцці. Вот сапраўды зараз проста жарт, но насамрэч я думала, што вы не ўсе будзеце ведаць, што гэта такое. А вось калі вы ведаеце, што такое шарашкі на кантора, то чаму вы не ведаеце, што такое нейкая рука там, так? Вось проста яны ўзаемазвязаны, ну, на мой погляд, бываюць такія моманты. Ой, я стресс перажила. Я думала, што ўсё, маё заданне даволі цяжкае, неправда? Ёсць тыя, хто выканаў правільна, і мы правяраем. Та-да-дам! 2, 4, 1, 3. Малайчынкі, я задаволена. Просто я задаволена, што калі я ўжо вам падказала правільна, хоць 50%, ну окей, будзеце ведаць. На жаль, не ведаю, ці будуць такія варыянты. Некаторыя з іх я сустракала у тэстах за некалькі гадоў, і там літаральна 4-5 гадоў назад. Вось, ну, што магу вам сказаць? Эрудыцыя. Паехалі. Яшчэ разочак. Я бачу тых, хто, напэўна, навучаецца таксама ў Тукары. Дарынка, гэта ты? Проста цікава. Хто яшчэ тут? Ага. 11 гадзін. Канікулы. Правільна, мы ўсе на беларускай мове, нам яе здаваць. Ага, малайчынка. Поліна, я думала, ти тест пишеш, Поліночка. Обрала лепший эфир? Малайчына. Так, ну што? Ну, я пакуль бачу толькі адзін адказ. Дмітрый, так, ну, прозвішча я ўжо разумею, прачытаць магу, вы ж памятаеце маю слабасць на нікі, што я не зусім магу прачытаць тут па лацінскай мове, так. Марылечкай, думаем яшчэ, думаем. Ай-яй-яй, што рабіць? Не. Так, ладно. Вы гадаеце. Так.
давайте, калі ласачка, з вами зараз я дам падказачку. 1 гэта будзе А1. Насамрэч, сярод вас ёсць ужо той, хто правільна адказаў. Я просто не кажу пакуль. А1 100%. Думайце далей. Дубовая голова. О! Ну, я калі абірала, зусім не думала ні пра што дрэннае, просто мне спадабалася дубовая голова. І яна ва ўсіх бывае, паверьце мне, у розны перыяд жыццёвы. Так, ну што? Вы здаецеся? Я такая, ну што я магу вам сказаць? Ну, уже 2 чалавекі правильно адказалі. 2. Ну, давайте, поднажмите. У вас атрымаецца. Вот просто уключите мозг. Где у вас там памылочка? У вас нема памылки ні у кожнага, амаль лише Г3. Значит так, А1 і Г3, гэта 100%, правильно. Мне засталося Б і В. Б і В. Уже 3 человека. Правильно? Все. Давайте я открыюсь, потому что мы так будем гадать. 1, 2, 5, 3. Итак, у нас с вами А1 это дубовая голова, живая копейка, это значит, что можно 10, это не грошовая адзінка, да? Это то, что может заменить. В5 эзопова мова, вы ўсе амаль абралі эзопову мову, да? Гэта калі ты не можаш сказаць у прамым сэнсе чалавеку і пачынаеш там пра жывёл, напрыклад, нешта расказваць. Вот там, не ведаю, прыйшла малпа да слана, умоўна. Ну, я так зараз прымітыўненька. Так, ну і сошка, я думаю, што вы чулі малая сошка, гэта даволі такое знакамітае, у вас і не было памылак. Таму я віншую, хто мяне тут быў першы, я яго запомніла, яго называла імя Дмітрий, цудоўненька. Так, ну что, наша любимая со стылем, калі ласачка, адзіны лайфхак, які я вам дам, і насамрэч ён працуе, паверьце, я ўжо не адзін раз чула. Першы раз, калі мы бачым тэкст, мы чытаем толькі апошні чырвоны радок або апошніх некалькі сказаў. Калі мы пачынаем сумнявацца ў апошніх гэтых сказах і не разумеем, куды яго аднесці, звычайна мы блытаем публіцыстычны і мастацкі, то мы падымаемся ўверх. І тады ўжо мы пачынаем чытаць пачатак, уключацца ў сам змест твора і гэтак далей. Паверьце мне, таму што калі вы пачынаеце чытаць адразу тэкст, все, у вас можа плысці ўсё, што заўгодна. Ну, поспехаў вам. Итак, вы просто называете стыль. Не нумар, да, а стыль, потому что далей на слайдах не будзе нумаров 1, 2, 3, 4, вы забудетеся. Просто адкажыце мне, які стыль. Мастацкі, навуковы, публіцыстычны, афіцыйны, не ведаю там, да? Марыля, что такое малая сошка? О, малайчына. От Дарынка, бачу, ўжо адказала. От явно, вот просто разумею, відавочна, по-беларуску, я не люблю вельмі слова явно, да, відавочна, мы што робім? Канешне, мы адразу бачна, што ты не чытала ўвесь тэкст, цудоўненька. Так, малая сошка, хтосьці пытаўся, ёсць адказ у каментарях, калі ласка, прачытайце, каб мы не гублялі час. Мастацкі, цудоўненька. Ну, поехали далей. Это не все, я по некалькі заданняў зрабіла. Каб вы патрэніраваліся крышачку. Это вот цікава, вот ніхто не чытае тэкст. Вы ж разумееце, што пакуль вы прачытаеце, гэта будзе проста жах. Канешне, гэта мастацкі, ну малайчынкі. Вот адразу адчуваеш, што вот слухаеце настаўніка, вот малайчыны. Так, я згодна, што можна звяртацца да Бога і верыць у ўсё найлепшае. Таксама, Яна, я за.
Ой, які молодчини. Ну ти глянь просто. Зірні називається. Вот, ну, що можу вам сказати? А я робила, думала, что вам дать. Я ж не просто таки взяла и все готове. Молодчинки. Цудовненько лайфхак працює. Бачиш, Микита, я ж сказала, що почитаєш апошні, не було ще ні одної помилки. Зараз каб мою не спужать. Ну ось, ну що можу сказати? Не, Ангелина, навучальный это учебный. Это неправильно, навуковый. А то не дай бог у Б раптом там буде не лічба, хоча там лічба, ну ладно. Ну все равно. Ведайте аккуратненько. Ты просто, я зрозумела, ты спешала. Все правильно ты написала. Молодчинка, Ангелина, это я просто прочитала. Так, ну что, это было для вас легко. Поехали Б13. Так само легкое задание, наколькі я разумею, за ўсе гады самае распаўсюджанае гэта было лексічны паўтор у такіх заданнях, займеннікі наши любимые, так, синонімы. Угу. А вось Ульяна написала, што яна па пачатку тэкст разумее. Вот у мяне не заўсёды, мне мала па пачатку, Ульяна, вот я калі сама раблю заданні, мне пачатак мала, я пачынаю чытаць, паглыбляцца, і потым у мяне бух у галаве, ну, таму што я не разумею, там, дыялог можа быць, і, карацей гаворачы, я пачынаю сумнявацца і гэтак далей. Таму я іду да канца. Ну, у канец адразу. Так, просьба, все, малайчынкі, няма чаго тут з вами правяраць, гэта даволі простае заданне, на мой погляд, тут я просто з вами размаўляю на адной мове. Зараз будзе адваротная такая моя рэакцыя. Вот, калі ўсё правильно, мне падаецца, што я лёгкае заданне зрабіла. Я не могу. Вот калі вы памылкі робіце, я думаю, што цяжка. Ну, цяжка, да? Вось, калі такая гісторыя. Ну што, Б14 я ускладніла. Давайте падумаем, гэта таксама этымалогія слоў, як мы правильно кажам. Не ведаю, абірала з такім поглядам, што быццам бы вам павінны быць знаёмыя гэтыя словы, але тым не менш не магу ведаць да кожнага з вас вашу начытанасць, так, у тое, што мы чытаем. Вось, таму гэта для мяне можа быць і не тым варыянтам, але я памылілася, вы малайчынкі сапраўды называюць. Я напісала, што клічуць, а гэта калі ўжо нейкім голасам, да, гаворыцца пра вось гэтай гісторыі ідзе. Окей, далей. Я патлумачыла, Яна, чаму не клічуць, да? Клічуць, гэта маецца на ўвазе, ты голасам аклікаеш чалавека, так? Гэта павінна быць нешта такое, ну, даць імя чалавеку, вот гэта ты яго можаш паклікаць. Так, цудоўненька, страціла тое самае, згубіла гэта фізічна. Ведаеце аб гэтым. Таксама, ну, цікавае адценне, я б сказала, так рознае. А вось больш складана. Ёсць трапіў, ёсць патрапіў. У прынцыпе, такая варыятыўнасць, быццам можна і так, але насамрэч ёсць адрозненне такое. Крышечку, она такое незначное, но я вам все равно дала, подумайте, просто так, вот для себя. Угу. Так, малайчынкі, што абралі большасць трапіў, я патлумачыла вам, трапіў гэта значыць з'явіўся, да, момантам, з'явіўся, калі гэта нейкі факт, а ўжо патрапіў, гэта здолеў трапіць, дабраўся. Патрапіў. Ну, я на слайдзе зрабіла больш такі варыянт, каб вы разумелі. Тлумачэнне дала, карацей гаворачы, калі вы забудзеце, ці там штосьці у вас не атрымаецца, то ведаеце.
Так, і зараз усе зрабілі прям такое, выдохнули, да, калі можна сказаць, з паветрам, таму што зараз будзе зусім нелюбімая тэма, я яе не люблю. Але я ўсё роўна скажу лайфхак свой яшчэ раз, і ён даўно вядомы, мабыць, і настаўнікі вам казалі, гэта такі абсалютна скажем так, наадварот, распаўсюджаны, да, лайфхак. Это калі мы можам палічыць 1, 2, 3, то, канешне, мы ставім А, калі мы палічыць не можам, то мы ставім у Ю канчатак. Я яшчэ больш, ведаеце, для сябе запомніла, вот як я, калі мне трэба выканаць тэсты, таксама выконваю, як і вы, тэсты, вось, і я, напрыклад, больш на рэчыва, вот мне ўсё падобнае да рэчыва, да нейкіх такіх цяжкіх прадметаў, тады я разумею, што гэта у Ю. Цукру, лёгкая, канешне, а так. Бачыце, як мы сёння хуценька з вами. Ну, я ж казала, Б-частка лёгкая. Ну, можна сказаць, што край я магу палічыць, і 1, і 2, і 3, і прастора ўсё ж такі, да? Але мы не забываем аб тым, што калі мы кажам, край жа ў кожнага свой, в прынцыпе, вось ён адзіны краю. Ну, у любым выпадку, лепш завучыць. Скажу сур'ёзна, таму што такі лайфхак 1, 2, 3, вот мы як сказалі, вам параілі, да, што з лічэбнікамі спалучаецца. Всё роўна звяртайце больш, завучыце гэта правіла. Вот глядзіце, я не ўсе правілы рэкамендую вам завучваць. Так, у Ю, калі не можам палічыць Яна, я не ўсе правілы, ну, таму што я не бачу сэнсу так завучваць, там трэба разумець адну пазіцыю, і гэтага дастаткова. А вось канкрэтна з у Ю трэба завучыць. Гэта як працяжнік паміж дзейнікам і выказнікам, трэба проста завучыць гэтыя пункты. І вот у Ю хаця б завучыць. Не трэба я. Канкрэтна у Ю, таму што яны самыя касячныя, на мой погляд. Так, малайчынкі, масажу. Сапраўды, таму што масаж адзін, ну, немагчыма рабіць неяк 2 масажы. Это ўсё роўна масаж для твайго цела, разумееце? Ну, вот у маёй галаве так. Вот я гэта так бачу. Хаця я разумею, што гэта працэс, а працэс мае канчатак у Ю. Ну, таму што я ведаю яшчэ і пункты. Бачыце? А я пакажу зараз правілы, Ульяна, я зрабіла. Я іх вывела для вас на слайды, потому что гэта сапраўды, на мой погляд, гэта складанае заданне. Ладно, там нейкі творны склон, месны, там ёсць такія, ну, цяжкасці, ну, і маленькія, так? Што мы там ведаем у месным склоне? Памятаць, што ёсць асабовыя назоўнікі, да, якія там будуць мець пэўныя канчаткі, а у творным у нас ёсць падаўжэнне. Можа быць, да, або апостраф. Вось у такім накірунку. Гэта лёгка. А вот у Ю все блытаюць. І было гэта заданне, разумееце, вот аналагічнае заданне, яно было і некалькі гадоў назад, і ўсё роўна мы ад гэтага нікуды не адыходзім. Давайте. А што, вы не бачыце слайд? Я ўжо даўно тут вісіць. Все бачаць слова холад? Так, Ульяна, інтуіцыя гэта добра. Я абсалютна кажу, лепш, калі разумееш, ёсць такая мяжа, от калі робіш тэст, ты разумееш, што калі ты робіш гэты тэст, гэта твая будучыня. І проста на інтуіцыю, мне здаецца, што для твайго ж сумлення, совесці, гэта неяк не да канца добра для сумлення. Ты павінна напісаць тэст, ну не ты, а ўсе мы, да, я маю на ўвазе, да ўсіх звяртаюся. Мы павінны з вами выконваць тэст, і калі мы усталі, ўсё напісалі у нашы адказы, да, бланк адказу, мы усталі і для сябе разумеем, все, я зрабіла ўсё, што магла, я зрабіў. Я праверыла кожнае заданне там па 3 разы. Я вось той пункт канкрэтна дасканала ведаю, што там гэта з'ява прыроды, таму там канчатак такі. Разумееш, вось гэты момант, ён
мае месца быць, каб потым нашае сумленне нас не з'ела. Ну гэта я так вось лічу. Ну для розных людзей ўсё по-рознаму. Мы ўсе з вами розныя, разумееце, мы ўсе такія аўтамабількі і няма вось такіх аднолькавых аўтамабіляў канкрэтна з аднолькавым, не ведаю, пробегам. Так што, мяне няма, я не бачу, што здарылася, дзе холад, я не бачу вашых адказаў. У мяне няма. Я пракруціла, што здарылася? Ау. Мяне не чуеце, ці што? А у мяне няма адказаў, я не бачу, што вы адказалі. Ёсць слайд. Дзякуй Богу. А дзе адказы вашыя? Ну я ж бачу, што ты адказаў. Ці адказала, я не ведаю, хто это такі, прабачце. Ну, дык ідзе. Што вы так доўга думаеце, ці што? Вы холад можаце палічыць? Холод ёсць холод, куды там можа быць два халады? Так, Ульяна, правильно. Я згодна. Это называется стрессовая ситуация. Я так само уже там рукой махнула и написала. Пробачте, так само может быть. А, вы написали, может быть, с чатом, малайчинки, холоду, окей. Тому что я не бачу, я только бачу отказ зараз Яны. Все, одна Яночка мне отказала. Дякую тебе, Яночка, что ты со мной працуешь. Так, ну давайте, алфавит. А, і Мікіта писав. Так, ну тады ўсе прабачце, таму што я не ведаю, што здарылася, у мяне няма апошніх нічога. Не бачу. Значыць, нешта знікла. Зразумела, Дарынка, ўсё, малайчынкі. Няма адказаў. Всё, бачу, алфавіта, малайчынкі. Паехалі далей, вальс. Вальс. Ёсць канкрэтная позиция на конт. Я ўсім веру, малайчынкі, галоўнае, каб у вас было правільна. Глядзіце, вось у дадзеным выпадку, чаму кажу, што не заўсёды лайфхак працуе. Вы зараз мне скажаце, што так, ёсць 2 вальсы, 3 вальсы, мабыць. Ну, я, напэўна, тут могу згадзіцца, вы скажете, няма наадварот, да? Тому што, ну, 1 вальс, 2, іх не палічыць. Але вот тут, канешне, спрацоўвае правіла, тому што ёсць у нас танцы. І яны патрабуюць канчатак А. Вось так, на жаль. Да. Гэта не працэс вальс, гэта прям так і ёсць. Пункт я вам дам. Я ж ведала, што гэта складанае заданне, я аб вас падумала. Не пужайцеся, вы просто паўтарыце, завучыце тое, што я сказала, і на гэтае пытанне на усялякі выпадак вы будзеце гатовыя на родны або канчатак А, або канчатак УЮ. Не пужайцеся. Вот зараз у вас знаходзіцца слова выключэння. У нас ёсць часткі цела, пунктыкі ёсць. І часткі цела маюць канчатак. Ну, яны маюць канчатак А-я. Вось. Так, у нас ёсць канчатак А-я, але гэта выключэнне. Вот і думайце. І оно ёсць у правіле, таму яго могуць даць. Вы ведаеце, што заданні даюцца з арыентацыяй на то, што ёсць у падручніках, таму завучваем. Ну так, я ж і так вам колькі дала не вучыць, правда? Да Б15 вы маглі нічога не вучыць, там чыста на інтуіцыі можна вылезці. Так, у мяне зноў зніклі вашы адказы, я не ведаю, што вы адказваеце, таму я просто пакажу.
твару. Ну і зараз, хвилиночку теорії такої, я не буду довго розказувати, я просто зробила 2 слайди на АЯ і на УЮ. Значить, на УЮ саме головне, що я казала, так, абстрактне поняття, простора, лугу, краю, перепинку, далее речевы, это вот цукр, вещество, да, по-русски, вот там, где, ну, там внутри ты прямо его разбираешь, вот это называется речевы, можно поделить. Сукупнасць прадметаў, гэта калі як зборныя мы кажам, да, а цалкам нешта адно, дзеянне працэс, мы ўжо гэта вы запомнілі масажу, пачуцці адчуванні, сорам, ну сорам это стыд, ён у нас адзін, не можа быць там іх 5-10, а таксама працуе, тут супадае. Захворванне, грып ды грып, 2 грыпы не бывае, віды бываюць, ну, то таким накірунку, з'яви природи, таксама ми вже з вами гэта разабралі, і падзеі, вот это вот фестывалю. А калі казаць пра канчатак АЯ, значыць, вот тое, дзе мы ўсе зрабілі памылку, да, гэта было у нас назвы танцаў, гульняў, вот балета, вальса. Вось на гэтым нам з вами неабходна звяртаць увагу насамрэч. Што яшчэ у нас сустракалася такое? Назвы прамежкаў часу, ось вечара, много хто піша вечару, тому што адзін вечар і таксама вот карыстаюцца. Ну, гэта можна праверыць, ну, але гэта не адзіныя такія лекі ад гэтага правіла, разумееце? Трэба ўсё ж такі завучыць. Я вас прашу яшчэ раз, кажу ўсім, хто мяне глядзіць, таму што канкрэтна інтуіцыя на УЮ АЯ, яна не заўсёды працуе правільна. От кажу як ёсць, таму што за ўсе гады ўсё ж такі я гэта правіла вучыла сама. Да, садзілася і вучыла. Ну, а што рабіць? Да, трэба. Так, есть выключение, записываем. Ну, записываем, это я уже как на занятку у нас. Кличник на полях поставили и пишем. Значит, хлеб хлеба, речево, бачите? Ну, вещество. Мы повинны написать УЮ. Але это выключение. Мы кажем хлеба, мы кажем ауса. Обовязково запомнили это. И у нас с вами еще есть выключение твару. Это, как я уже вам дала показать. Показала, дала гэты адказ, і ранак ранку. Памятаеце, там быў вечар, вечара, а вот ранак ранку, запамінайце. І яшчэ далей пойдзем, яшчэ одно такое пытанне, яно для мяне не складанае, але чамусьці робяць памылкі. Мне цікава, чаму вы блытаеце. Мабыць, забываеце суфіксы канкрэтныя на жаночы род прыналежных прыметнікаў, але вось бывае. Так, а жаўтка, ну, мне тут легко запомнить Винксим, потому что 1 желток, 2 желтки, 3 желтки, ну, я лечу, тому канчатка я, ну, так довольно простенько, это конкретно. Еще, ведаете, родное, это вот, когда у вас стрессовая ситуация, вот просто запомните, вот там интуиция, я згодна, але додать до интуиции, вот обовязково, конкретных это АЯ, а абстрактных это УЮ. Вот такі адзіны лайфхак яшчэ, калі стрэс зусім ужо там будете забывацца. Марыліна, ай, малайчынкі. Марылін, да, Марыліна. Ну, я тут А ўжо не дапісвала, таму што мне было цікава паглядзець на суфікс ін і пра А. Значыць, яшчэ раз. Послухайте, пачатковая форма, вы ўсе мне написали Марыліна, а вот я не дописывала, потому что зараз растлумачу. У нас задание, слухайте, утварыце прыналежны прыметнік і запішыце яго ў форме назоўнага склону адзіночнага ліку жаночага роду. Марылін, мы падаем, у вас Марыліна, там, калі мы кажам пра хустку, напрыклад, да? Марыліна, вы правильно утварылі з суфіксам ін таксама. Синица. Я давала початковую форму. Это початковая форма, мужчинский род. Угу. Угу. Правильно. Так. Все правильно. Моя пачатковая форма – гэта назоўны склон, адзіночны лік, жаночы род. Все правильно, у вас синицы на жаночы род вас просяць. Конечно, у мяне пачатковая синіцын, я звяртала увагу на ын. Все правильно. Угу.
Не складно. Ну, конечно. Так, далей. Не-а, вот тут думайте, калі ласка. Не было у вас такога. Я ведаю, што ў заданнях не было, але я дала з акцэнтам на тое, што гэта ёсць у падручніку. Таму звяртаем увагу. О, крыху блізка. Ай, ты глянь, гэта хто ў нас такі Дзмітрый? Ай, Дзмітрый малайчынка. Ну, я яшчэ каму дапамагу? Яшчэ ёсць Дарынка. Так, Уінксім Верачна. Так, ну ладно ўжо, калі вы на жаночы род, окей, все правильно, Верачын, гэта пачатковая форма, і абсалютна тут вы ўпісалі не ўсе, тут адбылося чаргаванне, ёсць такое месца, яно мае месца быць, я паўтарылася зараз, прабачце гэтую таўталогію, але тым не менш, канешне. Калі ласачка, яшчэ адзін варыянт вам, падумайце. Ёсць такое правіло, і я зараз хочу глянуць просто одну пазіцыю, хвіліначку. Зараз хочу звярнуць на гэта увагу. Даринку нічим не зблытаєш, да? Так, я ще не бачу всі варіанти, давайте, ви всі молодчинки. Коли ви пройдете мене, то ви пройдете всі тести. Жартую. Так, не можу знайти, хочу знайти один момент, хвилиночку. Ви покуль пишите зараз, я одну, літерально. Угу. Ай. Кто-то мне тут написал Давайте. Насамрэч, Зайчышын. Вось такая гісторыя у нас з вами. Чаму гэта адбываецца? Я зараз вам нагадаю гэтае правіла, таму што суфікс, мужчынскі род, зразумела, што мы з вами зможам дадаваць, гэта будзе ау, еў, оу, ёў. Чаму я не дала вам мужчынскі род? Ён даволі просты, яго не прасілі, не было такого задання на мужчынскі род. Больш цікавіць жаночы нас сёння, да, у гэтым годзе. Но тым не менш, але сеў, да, заўважылі, няма ніякіх цяжкасцей, я думаю. А вось жаночы мы надаем суфікс ін. Мары, лін, сіні, цын, мамін. Вот тое, што я вам дала. Калі глядзець углыб правіла, то паглядзіце, калі ласка, на другі чырвоны радок. Калі суфікс ін далучаецца да асновы, што заканчваецца на к або х, адбываецца чаргаванне гукаў. І вось толькі ў гэтых пазіцыях у дзвюх гэта к, ч і х, ш. Всё. Іншых чаргаванняў у вас не будзе назірацца. Таму гэта майце на ўвазе. Калі у вас, напрыклад, што мы там взяли, зайчыха, яна заканчваецца на х, да, гук х, значыць, ён пераходзіць у зайчышын. Вось на гэта, калі ласачка, звяртаем увагу. А так, вы малайчынкі, калі вы не глядзелі ў правіла і здагадаліся аб тым, што тут чаргаванне, то у вас інтуіцыя проста шквал маіх эмоцый. Зайздрошчу на вашу інтуіцыю. Так, ну што, паехалі. Задачка.
Зноў-такі давальны склон, тут множны лік, займеннік быў. Я некалькі за пар гадоў кажу пра гэтае адрозненне паміж займеннікамі сам і самы, і нагадваю аб гэтым кожны раз сваім слухачам, таму што мы ведаем, што ёсць азначальны займеннік самы, гэта значыць варыянты, да? Самая, самае і самыя, ну, калі множны лік браць. Ёсць таксама заменнік сам, тады варыянты будуць, якія ў нас сама, само, самі. У чым адрозненне? Гэта мы, калі я сам, да, гэта самастойнае ўтварэнне, гэта я сам канкрэтна, я прыклаў туды сваю руку, да, маецца на ўвазе. А калі мы выкарыстоўваем самы, то гэта у нас, канешне, найвышэйшая ступень параўнання прыметнікаў, і мы гэта паляпшаем, мы гэта робім значна больш лепшым, так? Вось, у гэтым накірунку. Так, от Дмітрый, от каб я раздавала нейкія ўзнагароды, я б табе сёння дала медаль, гэта просто зусім для цябе. Я яшчэ раз, сонейкі, у вас заданне, якое у вас напісана давальны склон, множны лік. Гэта ж не жаночы род ужо, мы ўжо жаночы род скончылі, ўжо там застаўся, там у версіі, да? Таму што слайды ў мяне ідуць уверх. Разумееце, пра што я кажу? Малайчынкі, от калі я на вас палаялася, пругалась, да? У вас самым цудоўненька, канешне, малайчынкі. Сам, гэта тое, пра што я зараз вам тут расказвала пад фон. Ужо 18. Нам засталося 18, 19, 20, 21, 22, 5 заданняў. Я думала 30 хвілін, гляньце, 30 хвілін. Частка Б такая простая, што я з імі рабіць буду, яны ж там не адразу адказы. Зноў прыплылі. І не магу. Я просто не магу. Мы читаем задание. Множны лік. Да, гісторыя такова. Самім, малайчынкі ўсе тыя, хто адказаў правільна і прачытаў множны лік, яшчэ раз паўтараю усім пальчыкам вот так вот, Таму што, прашу, на чарнавіку заданне, калі выконваеце, пішыце, калі ласачка, што ад вас просяць. Давальны склон, ДСКЛ, множны лік. Всё, памылак не будзе, клянуся. Так, да, ёсць такая цяжкасць, у нас у гэтым годзе закраналіся таксама яшчэ адмоўныя заменнікі. Адмоўныя заменнікі, гэта калі мы можам дадаваць да пытальных, адносных варыянтаў ні. Прыметнік можа быць ні. Ой, прыметнік, кажу, прыстаўка. Я задаволена, калі вот... Ой! Так, я не могу зразумець. Марыля, чаму тебе два адказы? Адзін з іх правільны, а адзін неправільны. А я не могу зразумець, што-то такое там робіцца, там мы. Ой, все, посыпаліся правільныя адказы. Я не могу. Такое хваляванне. Я не уяўляю сабе, як это вот... Калі б я правярала вашыя тэсты, вот як чалавек правярае, наверное, за кожны тэст бы хвалявалася б уже напрыканцы, то калі ведаеце экзаменацыйныя работы правяраць за 9-11 клас раней. Была такая гісторыя. Вот ты хвалюешься за дзіця. Ну ты ж ведаеш, як гэта, на што ён вот разлічвае. І ты так читаеш сказ і думаеш, ну хоць бы ўжо вот не было гэтай памылачкі, якая вот сапсуе ад знаку ўніз. Так, ну што, ўсё? Малайчынкі, нічому, згодна. Зноў такі, для тых, хто ўсё ж такі зрабіў памылку, не хвалюемся.
просто завучваем, паглядзелі, не то, што завучваем, гэта даволі цяжка. Вы запомніце, што сам, да? Ёсць сам, ёсць самы. Ведаеце, што рабіце, можа быць, падбірайце словазлучэнне самы добры чалавек, да? І мы тады скажам, няма самага добрага чалавека ці там самага цікавага чалавека. А вот калі ўжо сам там сам зрабіў, мяне самога гэта кранае, да, і гэтак далей. Вот можа так лепш вам, правярайце тады, замяняйце просто на словазлучэнне. І самыя множныя лікі, я на ўсялякі выпадак напісала вам усе гэтыя варыянты, просто завучыце. Так, яшчэ быў у нас множны лік загадны лад. Даражэнькі мае, нагадваю, калі у вас просяць загадны лад, то нам неабходна з вами праверыць тое, што ўжо ёсць у гэтым, ну, я не ведаю, там, слове, катэгорыі, характарыстыкі яго. Таму што я павінна праверыць трыванне, закончанае трыванне ці незакончанае трыванне. Час можна яшчэ паглядзець, но нам настолькі, наколькі ўплывае спражэнне, неабходна ведаць, таму што мы з вами можам памыліцца ў памылачках. Так. Ой, стойте, спокойно, не паникуем, я иду. Где жаночы род быў? Калі пра прыметнікі, я табе ўсё сказала. Чаму мужчынскі? Таму што пачатковая форма лічыцца без канчатка А. Калі ты пра прыметнік, Ульяна, яшчэ даглядаеш відэа. Наконт заменнікаў там не было роду. Так, ты канкрэтызуй мне пытанне, я табе адкажу. Наконт прыглядзіцеся. А тут усё панеслася ў рознае ўсё. Усё рознае. У каго-то было такое, не? Прыгледзьцеся. Так. Як мы вам патлумачым? Дарій напісаў, як я, толькі прыгледзьцеся. Так, прыглядзецца. Гэта што зрабіць? Значыць, гэта што зрабі. Ну, это я зараз разважаю, да? Што зрабі? Прыгледзь. Вот тую птушечку, напрыклад. Прыгледзь. А вы што зрабіце? А вы прыгледзьцеся, а не прыглядзіцеся. Прыглядзіцеся. Прыглядзі. Прыглядаць. У вас другое слово. Так, бывае. Ставьте адзіночны лік. Ну, это зараз думаю, як вам падказку даць. Ставьте адзіночны лік, а потым глядзім на тое, што ад нас патрабуюць. Вот, ну, зараз у вас будзе адзіночны лік. Ну, зараз такая гісторыя. Адзіночны лік, загадны лад. Прыглядзіцеся, што зрабіце? Не, тады было б так, Дарын, тут не Дарынка, тут не трыванне, таму што прыглядзіцеся, што зрабіце, і прыгледзь, што зрабі. Там просто з мяккім знакам. Ай, ну тут малайчынкі, тут уже лёгка, все, прынцып вы зразумелі, я думаю, да? Ну нічога, што там была памылка, зато тут не было. Ну для гэтага мы сёння займаемся, акрамя вот круціць, я бачыла памылку, і ўсё, у нас няма постфікса, няма, гэта руская форма. У нас ся, ца і цца, калі там яны, напрыклад. Ну, наше любимое деприсловие. Наше любимое деприсловие. Значит, як мы утвораем деприсловие? Вот
Да, нам гэта тут таксама трэба трывання, вот на тое, што неабходна. Сядзець гэта што рабіць. Што рабіць гэта незакончанае трыванне. Значыць, дзе я ўжо тут пападказвала. Не, нельга, мне трэба памаўчаць. Для того, каб у вас былі памылкі. Малайчынкі. Седзячы у вас памылак няма. Цудоўненька. Цудоўненька. Малайчынкі. Угу. Так. Ну, я уже тут подказывать не буду. Вы, калі ласачка, самі. Угу. Угу. Пакуль не... А что такое крутися? Это что такое? Угу. Так, я гляжу и туды. Давайте, все правильно, проверила и там, и там. А что такое седзячы? Это вы доглядаете мяне. Все, я проверила. Малайчынки. Так, у нас тут седзячы, тут было легко. Пролетают, я просто вернула, потому что я бачу, что тут записали мне и тут, и там. Я уже подумала, что может там не обновляется, с телефона проверяю. Так, пролетают. Не, пролетают, гэта ж дзеяслоў. А нам трэба дзеепрыслоўе. Дзеепрыслоўе адказвае, што робячы, да, напрыклад, ну, ў дадзеным выпадку, таму што гэта незакончанае трыванне. Значыць, што робячы, пралятаючы, учыючы, таму што першае спражэнне, а чыячы, другое спражэнне. Не забывайце, што трэба яшчэ умець вызначаць, што? Правільна, спражэнне. Так, ну, пакуль я бачу, што ў мяне і там, все нормально. А то чат же я не бачыла, не ведаю, што там у нас з вами. Угу. Так, у меня пакуль и там, и там. Угу. Угу. Так, Марыля, а чому ти мені з питальника? Я тобі не откажу у тесті, тобі не дадуть. Все, я бачу. Так, молодчинки. Ну, что могу вам сказать? Конечно, покуштовавши, цудоненько. Так, далее поехали. Все, нормально. Я гляжу, что и там, у меня все, я уже больше не буду. Тут эфир, все нормально, все про мене. Все бачу. Так, питання. Б18. У нас з вами ёсць Б18, ёсць такое пытанне, вытворны прыназоўнік. І насамрэч, я колькі глядзела і рабіла аналагічныя заданні, яны ўсё роўна вытворны прыназоўнік паўтараюць. Таму, ну, літаральна, адсоткаў 98, я думаю, што ён усё ж таки будзе. Яшчэ раз, сонікі, глядзіце, чаму называецца прыназоўнік? Вот нам лягчэй за рускую мову, тому што там предлог. Ты не разумееш, аб чым размова. Прыназоўнік. У нас стаіць слова побач з назоўнікам. Так, яно можа стаяць там праз 2-3 словы, але яно будзе адносіцца да назоўніка. Разумееце? Таму пасля вячэры мы доўга размаўлялі з Колем. Вытворны прыназоўнік, да, ёсць такая цяжкасць, што ён тыпу нагадвае цалкам паўнавартаснае слова, і ты можаш быццам бы да яго задаць пытанне, але не. Звычайна, глядзіце, каб не блытаць там з прыслоўем, мы задаем пытанне да прыслоўя. Да прыназоўніка мы задаць пытанне не можам. Мы ад прыназоўніка задаем пытанне. Разумееце? Вось у чым адрозненне. Таму пасля вячэры, пасля чаго? Ну, канешне, тут лёгка вам. А так? Нічога, я там больш складаныя варыянты падрыхтавала. Вы думаеце, ўсё так простенька? Не-не-не. Я таксама. Сардэчкі, сардэчкі. Сотачкі вам раздаю усім.
Ай, і тут усе ведалі. Ай, ну і заданні. Малайчинки. А так. Ай, все. Все. І не кажите мне, што гэта цяжкае для вас заданне. І не ўсякі мне будзе ўжо казаць, што я не разумею вытворны прыназоўнік. Неправда, вы ўсе разумееце, у вас ніводнай памылкі ні ў кога з вас. Яшчэ. Я ўсё складаней словы. А яны ўсё іх бачаць і бачаць. Ну што не за цуд жыцця? Падаем так слова, як яно пададзена ў самім сказе. Угу. Так. Ну і все. Ні, у мяне няма. У мяне няма нічога для вас цяжкага, каб вам здавалася. Думаеце, ўсё? Не. Гэта не ўсё. Я зараз вам падрыхтавала яшчэ частку, проста мы ўжо з вамі знаходзімся больш за 30 хвілін. І цікава тое, што мы зрабілі большую частку. Так. Хвіліначку. Так. Угу. Стойте-ка. Ага, это у меня... А что мы с вами? Хвіліночку. Угу. Літаральна. Ви пакуль можете сказаць, які у вас там, напэўна, ёсць цяжкасці. Скажыце, што вы, мабыць, не разумееце, і вам хочацца яшчэ чагосьці, ну, чаго там не хапіла, скажем так, да? Угу. Давайте, чакаю, пакуль я тут вас открываю вам цікавае заданне яшчэ. Пакуль пішыце, і я чакаю. Б21. Угу. З 3 слоў. Тое, якое утворана прыставачным спосабам. Это ваша любимая тэма. У мяне тут ёсць такія пытанні былі. Много хто з вас задаваў раней пытанні пра спосаб словаўтварэння. І, канешне, я здзіўлена. Канчаткі дзеяслова першай асобы множнага ліку. Так, Марыля, ну, дзякуй за пытанне, буду ведаць. Дзеяслова першай асобы множнага ліку любім. Вось гэта. Ім. Гэта другое спражэнне. Там же яшчэ на спражэнне трэба падзяліць. Мы падстаўляеш. Мы. Ты, мабыць, Марыля, паглядзі на другое, мне падаецца, другую асобу, там, дзе, напрыклад, вы жывяце ці жывеце. Вот это праблемка. Вот такое ёсць цяжкае. А мне здаецца, мы там паназірай. Ой, ну малайчынкі. Так, прыгатаваць. Ай, якія разумныя дзеці. Прям вот все, студэнты, я ўжо лічу вас, слухайце мяне. Значит, насамрэч прыгатаваць, таму што ідзе ад слова гатаваць. Але я пад заданнем вам распісала на марфемы спакойна. Гэта не на спосаб словаўтварэння, не блытаем, да? Гэта марфемы. Я проста хачу з вами крыху паразважаць. Так, вы згодны, павінны з тым, што спосаб словаўтварэння, гэта, вот хвіліначку, у вас ёсць, напрыклад, ужо гатовы салат нейкі, да, і вы хочаце дадаць туды нейкі інгрэдыент. Вот тое, што вы дадаеце да гатовага салата, гэта называецца спосаб. А калі вы салат хочаце разабраць на ўсё тое, што вы набылі, гэта
вызначэнне марфем, да, каб вы не блыталі. Дык вось, распаўсюджана я для вас спецыяльна разабрала па той пазіцыі, каб вы яшчэ і на марфемы звярнулі увагу, так? Таму што ёсць і прыстаўкі тут дзве мы бачым. Усюджаны тут ёсць чаргаванне, ДДЖ, не забываем пра гэта. Суфікс ан, канешне, нам вядомы, безумоўна, да? І а. Тут два, звяртаем увагу. Прыгатаваць мы разумеем, што ёсць гатоўка, гатую, у любым выпадку гатаваць. Гэта у нас ідзе ў моманце. І страва, стравы. Гэта не суфікс, гэта канчатак, да? Не блытаем. Вось умееце размяжоўваць, я толькі для гэтага вам показала, які марфем. Ну і апошняе заданне, ўжо все мы скончылі. Я гадзіну, як заўсёды з вами, мне так падабаецца, таму што вы цікава падаеце свае адказы, пытанні задаеце. Таму бонус вам даю, гэта значыць, яго няма такога задання, канешне, але просто вот на паўтарэнне вызначце спосабы ўтварэння условия зарэчны, надвячорак, густалісты, 16-гадовы, настаўніца, адпрацаваць і звыш імклівы. Дык не, Дарынка, не просто прыставачны, стой, у цябе атрымоўваецца зарэчны, які гэта спосаб, надвячорак, які гэта спосаб, там жа яны розныя. Что вы мне зараз пишете? Стойте, вы меня зараз заблытаете. Вот, як Яна робіць. Вот на лічбу 1 ставіць і просто приставочка суфіксальна. Окей, цудоўна, не спадабалася назва способа. Приставочка суфіксальна, классно, файно. Стойте, 1, напрыклад, там, приставочный, 2 суфіксальны, 3 приставочный, суфіксальны. Разумеете мою логику? Вот, просто зрабіце, подумайте. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 слов, просто 7 способов. Мне напишите про сказку і все. Я потім покажу вам правильний адказ, патлумачу нешта, калі будуць памылкі, хаця я не хачу ніякіх памылак ужо. Вось, і все. Все, я молчу. Я тут уже так... Я просто не могу вам открыть по одним. Разумеете, я подрыхтовала на наступный слайд, там усе будут ваши способы. Во, Марыля дала. Адразу мне ўсе ты так хутенько. Ну, галоўнае, што вы самі зможаце разабрацца ў тым, што вы напісалі, калі я перагарну слайд. Так. Ну, давайте. Я думаю, что шмат хто з вас уже зрабіў. Давайте так, поставьте просто плюсики, калі вы зрабілі. Ну, там, калі вы готовы. Я пагляжу, что... Потому что я тут бачу, можа хтосьці не хоча друкаваць гэтыя літаркі, канікулы, ўжо все паднадоела, ніхто не жадае. Вось, все, зрабілі, окей, тады я перагортаю, вы просто правяраеце. Дам падказку зараз, все паглядзелі на падказку. Зарэчны гэта ад слова рака, потому что рачны гэта іншая семантыка, не блытаем. Рака, вечар, густалісты гэта ад слова густы ліст, 16-гадовы, 16 год, настаўніца, настаўнік, адпрацаваць, працаваць і звыш імклівы ад слова імклівы. Ну, занадта імклівы, скажем так. Вось, гэта вам была падказачка, а зараз мы правяраем. Значыць, у нас зарэчны гэта прыставачна-суфіксальны, таму што было слова рака. Далей мы з вами правяраем вечар, таксама прыставачна-суфіксальны, густалісты гэта складана-суфіксальны, таму што
лісты, ліст, так, ну там ідзе як яшчэ і бывае нульсуфіксальны, но яно ўваходзіць у складанасуфіксальны. Такі цяжкі прыклад, калі у этымалогію ўваходзіць. Можаце на яго не звяртаць увагу, я яшчэ вам дам падобнае. 16гадовы гэта складанасуфіксальны, тут ужо больш бачна вам, таму што ёсць 16 год, я сказала, да, утворана, і ёсць суфікс «ов». Абавязкова на гэта звяртаем увагу. Складанасуфіксальны, калі мы складаем два слова і маем яшчэ суфікс. Такія заданні могуць быць. Гэта ёсць спосаб, ён абсалютна распаўсюджаны, нармальны. Далей, настаўніца, гэта мы кажам пра суфіксальны. Ну, у нас там было слово настаўнік, да? Адпрацаваць, што ты мне са словом настаўніца пагляжу. Так, адпрацаваць гэта прыставачны, і з вышымклівай там зразумела, што прыстаўка. Все, праверылі, яшчэ разочак, адпачніце і будзем працаваць з вами. Давайте. Подумайте. Угу. Думаем, думаем. Так. Угу. Марыля не вытрымала, напісала ўсе спосабы. І Дарынка таксама. Так, ну, я даю вам падказку, правярайце. Калі мы кажам з вами «я пачакала», да? І калі мы з вами бачым вясёлы, весялосць, ну яшчэ дарыл. Ой, а я уже улезла со сваімі адказамі. Ай, што нарабіла? Вы, можа, яшчэ не паспелі. Так, вясёлы, супрацьстаяць, педуніверсітэт, педагагічны універсітэт, мы ўсе гэта ведаем. Крык, крычаць, сінь, сіні, вылет, вылятаць, падкісліць, кіслы і першакурснік, першы курс. Значит, што нам тут з вами патрэбна? Суфіксальны, я думаю, у вас ва ўсіх, да, малайчынкі, дзяўчаты, бачу, дзякуй, што надрукавалі, я хоць так аналіз правяду невялічкі, да, суфіксальны, цудоўненька. Супрацьстаяць слова складанне, абсалютна тут няма ніякага складана-суфіксальнага спосаба. Педуніверсітэт, педагагічны, гэта абрэвіяцыя, насамрэч, вы ўсе малайчынкі напісалі слова абрэвіяцыя. Угу. Так. Ну, давайте я открою. Крык, гэта нон-суфіксальны, нон-суфіксальны. Так, стоп, 4 нон-суфіксальны, 5 нон-суфіксальны, 1, 2, 3, 4, 6. А вылет які? Прыставачны нон-суфіксальны?
Не, глядзіце, вылет, гэта ж у нас з вами ёсць вылетаць слова, правда? Таму тут не-не-не, вось вылятаць, ніякага не лет, я не ведаю такого слова лет, што прыстаўку вылучаеце. Так, сінь, вылет, потым падкісліць, гэта пасля вылет, это пасля суфіксальна, у нас, значыць, прыставачны, суфіксальны, кісліць, это другое, ён мне кісліць і падкісліць, это падкісліць, зрабіць больш кіслым, а кісліць гэта іншае значэнне. Вот тут ёсць момант, да? Таму звяртаем увагу, гэта больш ад слова кіслы. Ну і першакурснік, вось гэта складана суфіксальны, першы курс, глядзіце, першы курс, у вас же застаецца частка слова, яна ні пры чым, яна і не у суфіксы, дарэчы, яна ў корані ідзе, і атрымаецца, што гэта не канчатак, і вось гэты суфікс, а складаны так, таму што першы курснік, гэта не першы курс, да, няма такого слова, а першы курс. Мы змяняем канчатак, таму атрымоўваецца гэта ўжо складаны сказ, калі мы змянілі, сказ, прабачце, складанае слово. Так, ну што, я не ведаю, я не думала, што частка Б, у нас з вами будзе на цэлую гадзіну. Резюме. Резюмірую, калі правильно сказаць, резюмірую тое, што сёння было. Вы малайчынкі, першае скажу, у вас вельмі добрая ўжо падрыхтоўка. Ёсць нейкія недахопы, але гэта, скажу так, на самых складаных момантах насамрэч. Самы складаны, я нагадваю, канчатак ую, памятаеце, да? Прыметнік, калі ўтварыць прыналежны, але вы ўсе правільна зрабілі. Яшчэ раз нагадаю, заданне было жаночы род, і вы паставілі канчатак А, малайчынкі. Я просто пачатково вам показала варыянт. Так, потым не было у вас пытанняў пра вытворны прыназоўнік. Цудоўна, забудьце, ўжо вы гатовыя, можете гэта не паўтараць правіла. І самы момант, гэта спосабы словаўтварэння. Яшчэ раз, мы не блытаем спосабы з марфемамі, так? Гэта іншы варыянт. Спосаб у вас ёсць гатовы, а вы да яго толькі дадаеце вішенку на торцік, умоўна кажучы. Поспехаў вам усім, мы ўжо з вами ў гэтым годзе на такіх эфірах сустракацца не будзем. Навучальным я маю на ўвазе, а вось ужо на эфіры, дзе 4,5 гадзіны, вы знойдзеце апісанне пад нашым відэа. Гэта абавязкова, я кожнага з вас там чакаю, тому што насамрэч гэта вось такая, у прынцыпе, адзін у адзін тое, што зараз было, толькі ў 3 разы больш, і ёсць яшчэ у вас потым міні-канспект, які можна за ночку ўжо ўсё ж такі паўтарыць тыя моманты, якія будуць для вас цяжкімі. Пра канчатак на першую асобу множнага ліку ў дзеясловах я зразумела. Дзякую вам вялікі, вы ўсе малайчынкі, так, не забывайте ставить лайки, подписываться на наш канал. Мы заўсёды будем з вами, калі вы з нами. Да, вось такая таўталогія, але яна цікавая. Далучайцеся, чакаем вас на занятках у адукары. Всього найлепшага, да пабачэння, кожнаму з вас толькі максімальных балаў, самых максімальных, якія толькі ў нас ёсць. Сотачка. Всё, да